Водку, само собой, пили до потери сознательности. Что ни говорите, работа была не из легких. Уставали так сильно, что на ногах порой едва держались. А одеколоном мылись до пояса. Иначе не избавиться от запаха крови и пороха. Даже собаки от нас шарахались, и если лаяли, то издалека. Гэтыя радкі, даруйце, я адмыслова читаю па-расійску ў арыгінале, каб лепш перадаць атмасферу расповеду. Бо гэта сведчанне аднаго з расстрэльшчыкаў у Катынскім лесе. А апошні з тых катаў памёр ажно ў 1996 годзе сваёй смерцю. Ніхто так і не быў пакараны. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння пра катынскі расстрэл. Калі ў весну 1940-го па вышэйшым загадзе Сталіна было расстраляна 22 000 польскіх грамадзянаў. Найперш вайскоўцаў, але не толькі. Пра гэта я таксама распавяду. Калі вам будзе цікава, чакаем на вашу падабайку і падпіску на наш канал. Дзякуй. Калі ў верасні 1939-го польская кампанія, той самы вызвольны паход савецкай арміі на захад, быў скончаны, у палоне ў саветаў аказалася дзесяткі тысяч вайскоўцаў. Іх змясцілі ў лагеры. Лічба ўвесь час павялічвалася, бо саветы нон-стоп вышуквалі новых ахвяраў, адстаўнікоў, паліцыянтаў, палітыкаў, святароў, чыноўнікаў, адвакатаў, дактароў, класава чуждыя элементы. Адныя сядзелі ў лагерах вайсковапалонных, іншыя ў турмах НКВД. Пытанне, што з імі ўсімі рабіць? Абмяркоўвалі розныя варыянты. Судзіць асобым савещанием і саслаць на доўгія гады ў гулаг. Альбо, можа, нават адпусціць частку. Але перамог радыкальны варыянт, каб адным махам пытанне вырашыць. Ліквідацыя. Гаворка пра 22 000 чалавек, з якіх 15 000 вайскоўцы, а рэшта цывільныя. Рассмотрение дел провести без вызова арестованных и без предъявления обвинения. Постановление об окончании следствия и обвинительного заключения. Читаем у рашэнні тройкі ад 5 сакавіка 1940 года. То бок, без усялякіх фармальнасцяў, без суда. Навошта? Фінальнае рашэнне прымаў сам Сталін. Па яго логіцы польская дзяржава ўжо не існавала і ніколі не павінна была адрадзіцца. Але, каб перастрахавацца, трэба знішчыць эліту, найперш вайсковую. Ну а рэшта проста лішнія элементы, якія не ўпісваліся ў новую рэальнасць. Сімвалічна, што для расстрэлу абралі ўжо намоленыя месцы. Там, дзе ў гады вялікага тэрору ўжо расстрэльвалі савецкіх грамадзянаў, таксама чужых і шкодных. Вайскоўцаў трымалі ў лагерах у Казельску, Старабельску, Асташкаве. Гэта ўсё падалей ад польскіх тэрыторыяў на ўсялякі выпадак. Самі ж расстрэлы прайшлі пад Смаленскам, Кіевам, Харкавым, Калініным. Катынскі лес пад Смаленскам стаў хутчэй сімвалам самай вядомай лакацыі, якая дала назву гэтаму злачынству. Пра тое, каго там расстрэльвалі, пра асобы, пра лёсы тых людзей напісана багата. Былі там, дарэчы, і жанчыны, і святары розных канфесій. А вось мне цікава пра тое, хто расстрэльваў. Расійскі гісторык Мікіта Петроў напісаў цэлую кнігу «Узнагароджаныя за расстрэл» 1940. Чаму такая дзіўная назва? Бо ключыкам, каб дакапацца да імёнаў, аказаліся докі пра ўзнагароджванне выканаўцаў восень 40-го году. Зразумела, там не пісалі, што ўзнагарода атрыманая за расстрэл польскіх афіцэраў, але па лакацыях і па часе ўсё сыходзіцца. Прычым цікава, гэта не былі знакі, медалі, імяная зброя, каб пахваліцца сябрам. Толькі грошы, прэміі ад месячнага акладу і вышэй. А сам загад, канешне, быў сакрэтны. Гэта былі супрацоўнікі НКВД Смаленскай, Калінінскай, Харкаўскай абласцей. Часта проста шафёры, наглядчыкі, супрацоўнікі камендатураў. І ведаеце, ад шэрасці іх біяграфіяў яшчэ страшней, бо у 20-х гэта былі часта беспрацоўныя ці супрацоўнікі гормебель трансу Смаленску, вахтавікі суткі праз двое. То бок простая, зразумелая праца, без адукацыі, без кар'еры. Шмат хто з іх пасля паспіваўся, а адзін нават па п'яні распавядаў сыну, што некалі там даўно забіў шмат палякаў. Але былі і профі. Асобная катэгорыя – спецгрупа прафесійных забойцаў Блахіна, якія ездзілі забіваць як у камандзіроўкі.
Сам Васілій Блахін, асабісты кат Сталіна, расстрэльваў Тухачэўскага, Мерхольда, Кальцова, як топавых ворагаў савецкай улады. І зусім невядомых, чые прозвішчы мы ніколі не даведаемся. Ён, напэўна, іх таксама не ведаў. Пад канец жыцця ў 1955 ён спіўся, з'ехаў з глузду і ці тое самазабіўся, ці памёр ад інфаркту. Асуджаны і пакараны ён не быў, канешне. У спецгрупе Блахіна былі людзі начнога ладу жыцця, спецыфічныя, часта супрацоўнікі крэматорыяў, звыклыя да смерці. Сярод іх нават быў колішні дзенікінскі палкоўнік, які ваяваў за белых у грамадзянскую вайну, Пётр Несцярэнка. Ён эміграваў на захад, быў завербаваны ОГПУ, вярнуўся на радзіму і стаў начальнікам крэматорыя на данскіх могілках. І паліў, забіваў сваіх колішніх сяброў, знаёмых, а таксама супрацоўнікаў НКВД папярэдняй генерацыі, бо тыя нон-стоп ішлі ў топку ў 30-е гады. Абсалютна інфернальная гісторыя, але толькі адна з многіх. У 41-м, калі пачалася савецка-германская вайна, здавалася б, каму там уже якая справа да Катыні. Іншыя маштабы, іншыя стаўкі, але на пачатку 43-го немцы адкрылі брацкія магілы ў катынскім лесе пад Смаленскам. Канешне, не ад вялікай любові да палякаў, але так ці іначай праўда была выкрытая. На месца запрасілі журналістаў, польскую інтэлігенцыю, Чырвоны крыж. Пра тое, хто і калі страляў, распавялі мясцовыя жыхары. Была праведзеная эксгумацыя, паднятыя парэшткі, асабістыя рэчы, медальёны, пярсцёнкі, узнагароды, мундзіры, нават мундштукі з надпісам «Казельск» па-польску. То бок іх уручную рабілі афіцэры ў палоне. Яны мелі надзею выйсці на свабоду і пакінуць сабе іх як сувенір. Асабістыя лісты, паштоўкі, апошнія з якіх датуюцца пачаткам 40-го году. Усе забітыя былі застрэленыя прафесійна, у патыліцу. Двое трымалі, адзін страляў. У некаторых былі паламаныя сківіцы, то бок прыкладам вінтоўкі або кулаком, верагодна, білі тых, хто супраціўляўся. А таксама раны ад савецкага чатырохграннага штыха. Рукі былі прафесійна звязаныя шнуром, такім, каб калі цягнеш, вузел сціскаўся яшчэ больш. Усе былі ў зімовай вопратцы, то бок, калі забівалі, было халодна. Ва ўсім, у кожнай дэталі адчувалася умелая, напрацаваная рука расійскіх чэкістаў. Была хіба адна дзіўная дэталь. Усе забітыя кулямі калібру 7,65 нямецкай вытворчасці. Пасля гэты момант круціла савецкая прапаганда, каб перакінуць віну на немцаў. Але тыя патроны Нямецчына ў 20-х прадавала ў Польшчу, у краіны Балтыі і СССР, бо ў немцаў было скарачэнне арміі і раззброіванне. Таму не расійскімі ў гэтай гісторыі былі хіба толькі кулі, ну і ахвяры. Савецкая прэса, канешне, назвала ўсё гэта прыдумкай Геббельса, паклёпам, прапагандай. А польскі эмігранцкі ўрад у Лондоне, які, канешне, падняў голас пра гэтую справу, Масква звінаваціла ў падыгрыванні немцам. Англія і ЗША, безумоўна, мелі праўдзівую інфармацыю пра Катынь, але раскручваць гэтую тэму было неяк не па часе, бо Сталін жа саюзнік, навошта яго злаваць. А палякі пакрычаць і перастануць, не яны тут галоўныя. У 8:43, калі савецкая армія ўжо заняла Смаленск, на месца прыехала спецыяльная камісія, правільная, каб зрабіць правільныя высновы. Яе ўзначаліў Мікалай Бурдэнка, галоўны хірург Чырвонай арміі, інтэлігентны дзядзечка ў акулярах, які глядзіць на нас з савецкіх паштовых марак. Яго імём зараз названы галоўны вайсковы клінічны шпіталь у Маскве, а таксама клінікі, вуліцы, нават цэлы універсітэт у Варонежы. Дык вось, камісія Бурдэнкі ўсё даказала як трэба. Забойствы праходзілі пасля вясны 40-го. Саветы ні пры чым. Магілы нераскапаныя, недараскапаныя немцамі. Саветы проста знішчылі. А некаторыя чарапы Бурдэнка наўпрост забраў сабе для калекцыі. Абезгалоўленыя целы і асабістыя рэчы кінулі дзе папала, як непатрэбнае. Вось такі добры доктар Айбаліт. Падчас Нюрнбергскага працэсу Масква настойвала, што забойствы праводзілі менавіта немцы і патрабавала, каб усё гэта было ўключана ў фінальны акт абвінавачвання, як вайсковае злачынства. А далей усё на доўгія гады пакрылася тоўстым слоем лёду.
засакрэчана, схавана, значыць, нічога і няма. Тут варта згадаць кейс Хатыні, якую адмыслова прасоўвалі ў тым ліку на міжнародным узроўні. Ну і назва якой падазрона сугучная з Катынню. Пра гэта я распавядала ў адмысловым выпуску, дарэчы. Лёд гэты зрушыўся толькі ў 1990 годзе за познім Гарбачовым. Было распачатае следства, якое цягнулася мільёны гадоў. Канешне, нікога не пакаралі, хаця апошні з датычных да злачынства памёр у 1996 годзе. Пры Ельцыне злачынства прынамсі прызналі як сталінскае і пачалі перадаваць польскаму боку копіі дакументаў. А ў Катыні з'явіўся мемарыял. І пры гэтым 35 тэчак дагэтуль засакрэчаныя. Як сказалі расійскія пракуроры, не нашлі возможным рассекреціць. Змрочнае прывітанне з тых страшных часоў смаленская авіякатастрофа 2010-го, падчас якой у адным самалёце загінула бадай усё вышэйшае кіраўніцтва Польшчы разам з прэзідэнтам. Зноў эліта. Ці гэта зрабілі расейцы? Я не ведаю. Ці маглі яны такое зрабіць? Думаю, усе мы ведаем адказ на гэтае пытанне. Але вы, канешне, ўсё адно напішыце ў каментарах. Пра што гэтая гісторыя? Пра вялікую цану, які плаціць народ, прайграўшы на полі боя. Гэтая цана лепшая яго прадстаўнікі. Пра беспакаранасць, бо ніхто па расійскі бок так не быў пакараны. Яны самі співаліся і шалелі ў сваіх кватэрах-сталінках. Але гэтая гісторыя таксама і пра сілу народа. Сталін думаў, што народ гэта ж біямаса, быдла. Трэба, каб ім нехта кіраваў, значыць, трэба знішчыць кіраўнікоў, эліту. Шчоўк. І вораг будзе пераможаны, нацыя на каленях. Але народ умее ўваскрасаць. І прыклад Польшчы, якая неаднойчы падымалася з попелу, цудоўны. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.